Можно кебабчик заказать? Конечно, можно. А что за кебаб будет? Ну, как вчера, плюс-минус. Все тоді, з тонкою полоскою, окей. Дякую. 10 хвилин. Ну, з тою умовою, що мене б не кинули, тому що мене кидали амаль на усіх працях, де я працював. Добрый день, шановне господарство. Моє ім'я Алексей, я готую кебаби у Мідас Кебаб у Варшаві. Запрошую вас до нас у кебабную. Я Алексей Масетич, я приехал з Беларусі у Польшу у 2020 годзе. Працаваў у сямейным бізнесе, працаваў гандляром кніжак і канцтавараў, але ўсё жыццё хацеў знайсці сябе на кухні. Я не люблю звычайны адпачынак, калі папросту сядзіш і нічога не робіш. Мне вельмі падабаецца, калі мае рукі, ногі заняты, таму гэта альбо футбол, альбо гатаванне ежы. Дзесьці ездзіў па розных фэстах, гатаваў ежу, знаёміўся з людзьмі. Так знаходзіліся нейкія кантакты. А потым мяне увогуле ўжо мой знаёмы запрасіў паўдзельнічаць у стварэнні ягонай кебабнай. Ён купіў памяшканне, і яму быў патрэбны чалавек на кухню. Сам ён на кухні не ўмеў працаваць, таму напэўна, першай асобай, да каго ён звярнуўся, быў я. Без ніякага досведу, скажем так, на кухні я мыў посуд. Я мыў посуд, гэта эмігранцкая праца цудоўная, моя найлепшая праца ў жыцці. Я нідзе так не пачуваўся спакойна і на сваім месцы, як на мыцці посуду, але таксама могуць нават адтуль паперці, калі што. Так што калі вы на такой пасадзе, так што трымайцеся моцна, я вам зайздрошчу. Так, без ніякага досведу, па сутнасці, на кухні. Вось мяне чалавек запрасіў, не ведаю, ён папросту вырашыў, што яму патрэбны чалавек, ён ведае мяне, ён ведае, што я ўмею гатаваць. Напоі ці рыс, яго гэта не цікавіла. Яму было цікава зрабіць кебаб, я на гэта пагадзіўся. У прынцыпе, за сваё жыццё я да таго моманту, можа быць, 2-3 кебабы якія-небудзь скруціў, 2-3 шавухі, і я магу сказаць, што кожная з іх была горш за папярэднюю. Ну, тым не менш, нічога, я пагадзіўся. А ў першы дзень так сталася, што я, не ведаючы, не ўмеючы, з рознымі катаклізмамі, увогуле з такімі, што гэты хлопец, напрыклад, у першы дзень нашай працы, калі мы адчыняліся, ён сказаў, што гэта найгоршы дзень у ягоным жыцці, што ён захварэў, што яму ўсё баліць, што ён едзе дадому, я магу зачыняць кебабную, больш ніколі сюды не прыхадзіць, ён таксама не хоча сюды таксама ніколі прыхадзіць. Ну, быў стрэс, для яго быў стрэс, а я падумаў, ды ка мне-то што? Я ж папросту звычайны кухар. Буду гатаваць і буду вучыцца. І ў першы дзень, не ўмеючы, не ведаючы нічога пра гатаванне кебабаў, скруціў прыкладна 150 кебабаў, што надалей лічу вельмі добрым вынікам. Ніколі больш не паўтараў гэты рэкорд. У першы дзень я гэта зрабіў, і больш ніколі ў нас не было столькі людзей. Можа быць, таму што я настолькі дрэнна прыгатаваў, магчыма. Але магу вам так сказаць, што нягледзячы на тое, што ў першы дзень я прадаў больш за ўсё кебабаў, я ведаю, што кожныя наступныя кебабы былі значна смачнейшыя, чым у першы дзень ці ў папярэдні дзень. Я ведаю адно, у нас усё
вельмі дрэнна працуе ў фінансавым пляне, ўсё вельмі дрэнна выглядае са ўсіх бакоў, як не паглядзець. Толькі я ведаю адно, і я ўпэўнены ў гэтым і даю вам гарантыю, што вам будзе тут смачна і што кухня развіваецца няспынна на працягу гэтых 3 гадоў. Я вучуся, я раблю свае соусы, я марыную сваё мяса, я пераходжу ад аднаго, скажем так, этапу да наступнага. І нават калі ў нас не атрымаецца, гарантыя 99%, то я ўсё роўна лічу, што гэта будзе вельмі добры досвед. Калі я раней ездзіў у свой час у Польшу, кебаб быў месцам, дзе я мог падладаваць свой тэлефон, дзе я мог пасядзець, пакуль на вуліцы ідзе дождж. І для мяне кебаб быў утульным месцам, адкуль мяне ніхто не гнаў. Я мог купіць вельмі недарагі кебаб, і я мог там правесці трошкі часу. У нас не надта ёсць месца, конечно, для сядзення, але мы стараемся неяк кліентам надаць столькі ўвагі, ну, колькі можам. Я, напрыклад, ведаю, як індусу трэба запекаць кебаб, як яму трэба прыгатаваць кебаб, як трэба армяніну, азербайджанцу, беларусу, украінцу. Армяне любяць больш салёную ежу, азербайджанцы любяць больш квасную ежу. Збольшага я бы сказаў, што беларусы любяць часныковы наш соус, і яны любяць берлінскі наш соус. Усё іншае гэта ўжо наступныя ступені, я лічу, таму што я заўсёды падказваю, ну што як здзівіць чалавека, як здзівіць ягоныя рэцэптары, яму што-небудзь такое незвычайнае параіць, каб ён зачапіўся за гэта. Спачатку мяне сюды, як я сказаў, запрасіў мой знаёмы на працу. Гэта быў паляк, у якога я здымаў пакой. Ну, вось ён якраз займаўся нерухомасцю, і вось ён купіў такое памяшканне, дзе можна было рабіць нейкую гастранамічную справу, і ён падумаў, мяне запрасіў, я папрацаваў на яго спачатку пару месяцаў, ён вельмі добра зарабіў, перапрадаў гэты бізнес, перапрадаў яго наступным уладальнікам, гэта якраз такі былі армяне. 2 месяцы таксама мы папрацавалі разам з імі. Вось, але ўжо калі яшчэ першы быў мой дырэктар паляк, да мяне тут аднойчы завітаў мой знаёмы, які стаў мне сябрам. Ён завітаў да нас сюды і сказаў: слухай, я бачу, як ты цяжка працуеш, што, ну, несправядліва ты мала зарабляеш. Тады зарабляў, напэўна, гадзін за 500 працы, можа быць, 3000 злотых, штосьці такое. Таму гэта, канешне, ну, я адразу скажу, хто думае, што гэта лёгкая праца, проста круціць кебабы, ну, вам трэба дзянёк папрацаваць, канешне, тут, і тады зразумець, наколькі гэта лёгкая праца. Но тым не менш, я быў згодны, таму што ў мяне не было іншых варыянтаў. Але калі прыйшоў мой знаёмы, ён сказаў: давай, у мяне ёсць грошы, давай мы з табой выкупім гэты, будзем саўладальнікамі, ты будзеш укладвацца працай, я буду укладвацца грашыма. Я сказаў: добра, без праблем. Мы пачалі працаваць, але я ведаў, і мяне сябар папярэджваў, што ён мне не зможа ніяк дапамагаць у гэтай справе. А мне на той момант здавалася, што я за 4 месяцы працы на людзей, я навучыўся ўжо рабіць усе справы, рабіць усе працэсы.
такі, я кухняй кіраваў, але бізнесам кіраваць я як не ўмеў, так я насамрэч і не мог гэта фізічна зрабіць, таму што я быў заўсёды на кухні. Вось, і мы прыйшлі да таго пункту незваротнага, дзе папросту мы не змаглі ўжо сабе купіць прадукты на наступны дзень, і было прынятае рашэнне перафарматавацца і пачаць займацца напоямі зноў. Мы паспрабавалі гэта рабіць месяц. Аказалася, што нават кебаб у тым выглядзе, у якім ён быў, хоць ён працаваў у мінус, гэта ўсё роўна значна меншы мінус, чым перафарматаванне на новую справу і ў новай галіне, пры тым, што ў мяне 3-гадовы вопыт быў з напоямі. Гэта ніяк не ператварылася на добры бізнес прыбытковы. І было прынятае зноў рашэнне вярнуцца да кебабаў. Вярнуліся да кебабаў, папрацавалі трошкі, і ў выніку вырашылі, што без маёй, без граматнай дапамогі мне ў вядзенні бізнесу не атрымаецца нічога добрага. І было прынятае рашэнне маім сябрам прадаць сваю частку бізнесу. Ён прадаў гэта наступным саўладальнікам маім. Вельмі добрыя людзі, ўсё выдатна, але таксама на вялікі жаль не атрымалася гэта зрабіць бізнесам прыбытковым. Можа быць, справа ў тым, што у нас такі прадукт, які нельга, скажем так, прасунуць, які нельга добра прадаць, так каб на гэтым зарабіць, але у кожным разе не атрымалася, і мы зачыніліся на 4 месяцы ўжо. Доўга я спрабаваў нешта зрабіць, я спрабаваў перапрадаць гэтае месца, я спрабаваў застацца тут на кухне як кухар, каб хто-небудзь прыйшоў, не ведаю, са сваімі прадуктамі. І нават аднойчы да мяне прыйшоў вельмі добры чалавек, які паказаў мне сваю кебабную і сказаў: я бы хацеў зрабіць з тваёй кебабнай сваю кебабную са сваімі прадуктамі, сваім меню. Але ў нас таксама не атрымалася працы, таму што людзі, ўсё роўна нашыя кліенты, хацелі першапачатковы арыгінальны мідас. І вось пасля ўсіх гэтых няўдачаў яшчэ мяне запрасілі на падкаст, запрасіла наша кліентка, знаёмая, сяброўка, запрасіла да сябе на падкаст, і паразмаўляўшы там з ёй на падкасце, падкаст выйшаў, хтосьці паглядзеў гэты падкаст, і чалавек сказаў: слухай, мне здаецца, паслухаўшы твой падкаст, здаецца, што я мог бы табе дапамагчы у аднаўленні мідаса. І так знайшоўся мой бегучы, я спадзяюся, апошні саўладальнік на доўгія гады. Атрымаецца гэта добра, не атрымаецца гэта, таксама нічога. Я знайшоў хаця бы чалавека, які мне дапамагае, і я адчуваю, што я не сам цягну гэтую лямку. А так я ў мінусе 1050. Мы знаходзімся на маленькім базарчыку. Хтосьці можа лічыць, што гэта нейкі помнік мінулых гадоў. Магчыма, ужо праз нейкі час гэтага базарчыку не будзе, але тым не менш так склалася, што першы ўладальнік мідаса, ён менавіта купіў гэтае памяшканне тут, на гэтым базарчыку, і насамрэч гэта для кагосьці можа быць і мінус. Напэўна, для 99% адэкватных людзей гэта мінус, таму што мы знаходзімся не ў цэнтры, але мы з тых людзей, хто з гэтых вашых мінусаў робяць свае плюсы. А плюсы мы бачым у тым, што на гэтым базарчыку сабралася
такая кампанія людзей, уладальнікаў сваіх бізнесаў, для многіх гэтыя бізнесы гэта адзінае, што яны могуць рабіць у жыцці, тое, што хочуць рабіць у жыцці. Тут я бы сказаў, што тут няма лішніх людзей на гэтым рынку. Напрыклад, грузінская кухня, тут адна з найлепшых, якую я еў у сваім жыцці. Украінскія варэнікі таксама, сушы таксама, тут гатуе японец, 15 гадоў гатуе свае сушы, і нікуды адсюль ён не хоча сыходзіць. Чаму? Таму што у нас ёсць тут свае людзі, у нас ёсць тут свае суседзі. Мы вельмі радыя, што мы знаходзімся не ў цэнтры, што людзям не трэба ехаць адсюль кудысьці ў цэнтр, што людзі могуць прыйсці дадому, выйсці ў сваіх тапачках і вярнуцца да нас. Так што нам вельмі прыемна, што мы можам быць блізка да людзей, да месца іх пражывання, не да месца іх тусовак, збораў з сябрамі, а што мы таксама мы іх суседзі. Яны нашыя суседзі, а мы суседзі іх. Ёсць пагроза такая, што гэты рынок праз паўгода павінны разбурыць, зруйнаваць. Пра гэта ніхто не ведаў, але па паперах усё граматна і добра, і нас ніхто не спытае, ніякай кампенсацыі нам не выплаціць. І мы папросту застанемся без сваіх памяшканняў. Гэта адно. Значыцца, другое. Чаму мы ў гэтым месцы? Таму што мы не можам, у нас няма магчымасці пайсці куды-небудзь у іншае месца. Нам гэтае памяшканне, якім мы валодаем. Тым не менш, у нас бы не хапіла ўжо грошай, каб плаціць арэнду ў іншым месцы. Мы нават павінны будзем прыбраць свой павільён з гэтай тэрыторыі за свае ўласныя грошы. А нам не хапае, прабачце, калі ласка, нам не хапае нават на бегучую сітуацыю. Я не думаю, што сітуацыя ў нас стане лепш, таму што за 3 гады яна не стала нават на крышачку лепш. Таму, хутчэй за ўсё, нічога не будзе, мідаса не будзе. І пакуль ёсць вось гэтая магчымасць, зноў жа кажу, не пра мідас, пра маіх суседзяў. У іх яшчэ горш сітуацыя. Я проста запрашаю вас сюды.